ситуации. Дарэчы, нам ёсць чаму ад вас павучыцца. Паступова навучальныя праграмы скарацілі гадзіны фізікі і матэматыкі, адначасова павялічыўшы гадзіны прысяданняў на задніх лапах і перамінання з адной лапы на другую пад грукат бубнаў. Мой карові від ніколі не быў схільным да шляхецкіх танцаў, і таму я хутка кінуў навучанне адразу пасля свабодалюбівай рысі, якая адлічылася першай. Гэтак з цягам часу у акадэміі засталіся адныя мядзведзі, якія высветліліся цудоўнымі танцорамі.